Święty Michale, patronie nasz, święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Michale, patronie nasz, święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Michale, patronie nasz, święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Michale, patronie nasz, święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Michale, patronie nasz, święty Michale, patronie, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Michale, patronie nasz, święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Książę niebieski, święty Michale, Ty sprawy ludzkie kładziesz na szale. W dzień sądu Boga na trybunale bądź nam patronem, święty Michale. W dzień sądu Boga na trybunale bądź nam patronem, święty Michale. Za protektora bądź i patrona, niech nas pomoże Twoja obrona. Uśmiesz czartowską zuchwalość srogą, bądź przewodnikiem, bądź nam i drogą. Uśmiesz czartowską zuchwalość srogą, bądź przewodnikiem, bądź nam i drogą. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Святий Архангеле Михале, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супраць спакусаў і пастак злога духа. Покорно просім, нехай його знищить пан Бог,
а Ты, князю войска небесного, моцаю Божою скинь у пекла сатану і інших злих духов, якія на згубу душаў снують по свете. Амен. Молимся сегодня про заступництво святого Архангела Михала за костел и за святого Отца. Мы ведаем, что сегодня святый Отец у подорожжя в Турции, и сегодня молился разом с патріархом и іншими представниками інших костелов свету у тым месте, где отбылся 1700 год назад собор у Никеи. Собор, на яким усе христиане вызнали одну и ту же самую веру. Просим за святого Отца у его подорожжя, каб Пан Бог благословил, и молимся за наш костел. Заступник паўсюднага костела и особливый опекунь апостольской столицы святый Архангеле Михале, живой верой и надеей на Твое заступництво прошу Тебя, обороняй и стережи святую обранницу Христа костел. Будь могутным ахоўнікам костела в той час, калі яго охапила ваяўнічая безбожнасць. Атулі магутнаю опекою Христовага намесніка, натхні верных хрысціянаў, каб яны належным чынам шанавалі намесніка Езуса Христа на зямлі. Няхай яны будуць паслухмяныя яго голасу і адорваюць заслужанай любоўю Айца ўсіх Божых дзяцей. Князю касцёла і спрадвечны ахоўнік Божага народу, май ласку памножыць колькасць вернікаў, паклікаць да служэння руплівых апосталаў і великодушных абаронцаў Божай справы. Барані сваім пераможным мячом Пятровую сталіцу, спяшайся ёй на дапамогу у кожнай патрэбе і як мага мацней злучы сэрцы ўсіх вернікаў з асяродкам еднасці каталіцкага свету. Амен. Молимся до святого Архангела Михала праз яго заступніцтва за нашу айчыну. Заступник наш святый Архангеле Михале, оборонца костела и могутный правадыр войска небесного, приди нам на допомогу у наших потребах и вызвали от небеспеки души и тела, яким погрожают духи темры. Твоя любовь и моц, святый Архангеле, больше, чем их беззаконие и шкодливость. Коли они спокушают нас на образу Бога, май ласку стрымливать нас от граху, коли яны сеют сярод нас нязгоду, ты, як анёл супакою, адзін з князёў горнага Сіёну, май ласку захаваць нас і ўмацаваць у еднасці. Калі яны расстаўляюць перад намі сеткі нявернасці, адварочвай нашыя сэрцы ад іх пасткаў і дапамагай нам распазнаць усялякія іх подступы. Твоей обороне довераны костелу Беларуси, Твоей опеце отдаем и нашу родиму, заслоняй яе своим щитом от поделов и падения, обороняй яе своим мячом от замахов неприятеля души и тела. Нехай Божия хвала поширается по всей белорусской земли, и узрастая сярод яе детей, где б яны ни были, праз Христа, Пана нашего. Амин. Мы заўсёды стараемся молиться падчас кожнага нашего подорожжа с фигурой святого Архангела Михала об вызволении кожнага з нас и оздоровлении, вызволении от зла и оздоровлении не только от хворобаў тела, але от хворобаў души, от хворобаў психичных так само. Просим святого Архангела Михала, каб зло не имело доступу до нас. Пане Езу, Ты сказал: «Придите до меня все спрацаванные и обтяжаранные, и я супокою вас. Нездоровым потребный лекар, а хворым просим Тебе об Твоей милосердности, об оздоровлении наших хворых душаў и телов. Для Тебе, Езу, нема ничего немагчымага. Ты принес нам новую свободу у Духу Святым. Ты ведаешь, что нас непокоить, что нам болить, что нас знявольвае и засмучае. Ты ведаешь про наши залежности и грешные звычки. Пане, Ты все ведаешь.
Ты ўзяў на сябе нашыя хваробы і нашыя слабасці. Ты валадар міласэрнасці. Паглядзі на нас і тых, каго мы прыносім да Цябе ў сваіх сэрцах. Мы верым у магутнае заступніцтва святога Арханёла Міхала, які заўсёды побач з Табою. Князю нябесны, маліся з намі і за нас у гэты час ласкі. Пане Езу, наш збаўца, спашлі Духа Святога ў глыбіні нашых сэрцаў. Вызвалі, аздараві, сучеш і ўмацуй нас. Пане той, каго Ты любіш, хворы. Прыйдзі, Пане, верым, спадзяемся і просім. Аб збаўленні ад духа бязбожнасці, немачы, сумнення і безнадзейнасці. Пра заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, выслухай нас, Пане. За людзей, зняволеных духам страху, роспачы, дэпрэсіі, думкамі аб самагубстве. Пра заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, за людзей, якія маюць залежнасць ад наркотыкаў, лекаў, алкаголю і тытуню. Пра заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, за людзей, залежных ад азарту, парнаграфіі і ўсялякіх праяваў нячыстасці цела і сэрца. Пра заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, за людзей, залежных ад тэлебачання, інтэрнэту, тэлефону, камп'ютарных гульняў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, за зняволеных духам працагалізму і празмернай актыўнасці за кошт духоўнага і сямейнага жыцця. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, за людзей, якія вераць у забабоны, прымхі, астралогію, магію, яснабачанні, варажбу і гараскопы. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, за зняволеных духам акультызму, сектанства, спірытызму і фальшывага містыцызму. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, за зняволеных ненавісцю, помстлівасцю, непрабачэннем, нязгодаю і азлобленасцю. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, за людзей, якія паддаюцца духу хлусні, ашуканства, крывадушнасці і несправядлівасці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, за падпарадкаваных духу пыхі, зайздрасці, ганарыстасці, эгаізму і высакамернасці сэрца. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, за зняволеных прагаю грошай і матэрыяльных дабротаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, аб вызваленні людзей, якія паддаюцца духу злосці, ляноты, гневу, неўмеркаванасці ў ежы і піцці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, за зняволеных грахамі зламоўнасці, абмоваў, ашуканства, плёткаў, фальшывых падазрэнняў і асуджэнняў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, аб свабодзе сэрцаў для нашых блізкіх, для мужоў, жонак, дзяцей, братоў і сясцёр і ўсіх нашых сваякоў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, аб свабодзе сэрцаў для святароў, кансакраваных асобаў і ўсіх людзей, якія прысвяцілі сябе Богу. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім, за членаў нашай парафіі, нашых малітоўных групаў і супольнасцяў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім,
аб вызвалення дзеяння злога духа для ворагаў Хрыста, касцёла і Божага закону, для ўсіх тых, хто пашырае язычніцкую культуру. Праз заступніцтва святого Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім. За нашых непрыяцеляў, за людзей, якія балюча ранілі нас і пакрыўдзілі, праз заступніцтва святого Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім. Аб аздараўленні нашых душаў і целаў ад духоўных, псіхічных і фізічных хваробаў, праз заступніцтва святого Арханёла Міхала пакорна і даверліва молім Цябе, просім. Пане Езу Хрысте, лекар наш найлепшы, Ты аздараўляў хворых, суцяшаў засмучаных і ўваскрашаў памерлых. Просім Цябе праз заступніцтва святого Арханёла Міхала, удзялі нам тыя ласкі, аб якіх мы з пакораю просім, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Просім таксама Бога Усімагутнага, ласки і міласэрнасці праз заступніцтва Маці Божай, валадаркі ўсіх анёлаў, Маці Божай анельскіх. Няхай Найсвяцейшая Панна Марыя заступаецца за намі з усімі святымі анёламі і разам са святым Арханёлам Міхалам. Божа, Ты Найсвяцейшую Дзеву Маці Твайго адзінароднага Сына, узятую у неба з целам і душою, узвысіў над усімі хорамі анёлаў. Учыні, каб яна абараняла нас сваей апекаю, і каб мы маглі радавацца вечнаму яднанню з жыхарамі неба. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Хвала Ісцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. Святый Михале Арханёле, ангельских войсков славный князь, хвалы Ты, Божия оборонца, и Беларуси опекун. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик Твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик Твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Будь оборонцем у змаганні, нас бережися род спокус, каб дух Антихриста не забив, знов скинь у пекла сатану. Хто Михаэль, хто ж як Бог, хай гучить заклик Твой,
адгані духаў злых, хай стрымае Бог іх. Міхаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, адгані духаў злых, хай стрымае Бог іх. Хвала адзінаму будь Богу, Яго анёлы бачаць твар, што перад тронам Божым вечна у захапленні зносять спеў. Міхаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, адгані духаў злых, хай стрымае Бог іх. Міхаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, адгані духаў злых, хай стрымае Бог іх. Будь абаронцам у змаганні, нас беражы сярод спакус, каб дух антыхрыста не забіў, зноў скінь у пекла сатану. Міхаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, адгані духаў злых, хай стрымае Бог іх. Міхаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, адгані духаў злых, хай стрымае Бог іх. Хвала адзінаму будь Богу, Яго анёлы бачаць твар, што перад тронам Божым вечна у захапленні ўзносять спеў. Міхаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, адгані духаў злых, хай стрымае Бог іх. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з духом твоим. Мои дорогие, я хотел бы привітати у нашої супольності ксяндза Ігора, пробоща з парафії Стовпці, які з'являється пробощом у той парафії, у якій знаходиться гэта фігура святого Міхала, Арханьола. Як я вже казав, дивно було б, каб я на нашу парафію сьогодні минула, тому що ми маємо головним заступником святого Міхала, Арханьола, у головному алтарі у нашому костьолі. Так само, як уже сьогодні у молитве на божестве было вспомнено, святый Михаил Арханёл з'являється заступником усей Беларусі. Сьогодні щиро вітаємо ксяндза Ігора, щиро вітаємо так само фігуру. Прагнем сьогодні так само наші думки скерувати менавіта до Бога про заступництво святого Михаила Арханёла, молиться і просити, каб ён абараняў нас і заступаўся. Святая мша, у якой сьогодні удзельнічаем, будзе ахвяравана у інтэнцыі Ванды Мажэйка у 20-ю гадавіну пасля яе смерці. Будем молиться об ласку вечного життя для померлой.
Паважаныя, перад тым, як распачнем нашу малітву, перад тым, як перапросім Бога за ўсе нашыя правіны, за ўсе нашыя грахі, я толькі хачу згадаць адно. Вы ведаеце, што святы арханёл Міхал не толькі з'яўляецца патронам касцёла каталіцкага, як я ўжо чытаў, заступнікам асаблівым святога Айца, бо нават у садах ватыканскіх размешчана фігура святога арханёла Міхала, якую пасвянціў папа Францішак. Але святы арханёл Міхал у 1991 годзе быў абраным як пакравіцелем касцёла каталіцкага, усяго касцёла каталіцкага ў Беларусі, мітраполіі мінскай магілёўскай. Пагэтаму ён, а так як і дыяцэзія Гродзенская належыць да мітраполіі мінска-магілёўскай і да усяго касцёла каталіцкага ў Беларусі, з'яўляецца патронам кожнага з нас. Кожнага з нас. Гэта галоўны наш патрон. А што значыць патрон? Гэта блізкая асоба да кожнага з нас. У вас ён вельмі блізка, ваша парафія яму прысвечана. Пагэтаму мы павінны прыняць гэта як нашага патрона, праз заступніцтва якога мы молімся кожны дзень, узносячы свае малітвы, аж калісьці станем перад тронам Айца Нябеснага. І тады наш патрон будзе наш вялікім заступнікам. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Спрадвечный Боже, Ты с дивосною мудростью вызначаешь обовязки анёлам и людям. Просим Тебе, нехай наше земное жыццё на землі заўсёды ахоўваюць анёлы, якія нястомна служаць Табе ў небе праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание книги пророка Даниэля. Я, Даниэль, бачыў у начной візіі. Вось 4 вятры небесныя усхвалявалі вялікае мора, і 4 вялізныя жывёлы падымаліся з морам, адрозныя ад адной. Першая была, як і львіца, і мела арліныя крыллі. Я глядзеў, пакуль не вырвалі ёй крылы, і была ўзнята над зямлёю, і стала на ногі, нібы чалавек, і далі ёй чалавечае сэрца. І вось іншая жывёла, другая, падобная да мядзведзя, паўстала на адным баку, і паміж зубамі ў пашчы яе былі 3 імклы. І сказалі ёй так: «Устань і пажырай шмат мяса». Пасля гэтага глядзеў я, і вось іншая, падобная да леапарда жывёла, якая мела 4 птушыныя крылы над сабою, і 4 галавы было ў яе, і была дадзена ёй улада.
Пасля гэтага бачыў я ў ночной візіі, і вось чацвёртая жывёла, грозная і жахлівая, і надзвычай моцная. Былі ў яе вялікія жалезныя зубы. Яна пажырала і руйнавала, а рэшткі таптала сваімі нагамі. Яна не нагадвала іншых жывёлаў, якіх бачыў я перад ёю, і мела 10 рагоў. Калі я прыглядаўся да рагоў, іншы малы рог вырас пасярод іх, а 3 папярэднія рогі былі вырваныя перад ім. І вось вочы, нібы чалавечыя вочы, былі на гэтым рагу, і вусны, якія казалі ганарыста. Я бачыў, як ставілі троны, і старадаўні сеў. Адзенне ягонае было белае, як снег, а валасы на галаве ягонай, як чыстая ваўна. Трон ягоны быў, як полымя агню, а колы, як палаючы агонь. Вогненная рака разлівалася і выцякала ад яго. Тысячы тысячаў служылі яму, і 10 тысяч дзесяткаў тысяч стаялі перад ім. Суд сеў, і разгарнуліся кнігі. Я глядзеў далей і ўбачыў, што з-за шуму ганарыстых словаў, якія казаў рог, была забіта жывёла, і загінула цела яе, і было аддадзена на спаленнем агнём. А ў іншых жывёлаў забрана была ўлада і прыцягласць жыццям ім. Вызначылі да часу і да пары. Бачыў я ў начных візіях, вось разам з аблокамі нябесных ішоў нібы сын чалавечы. Наблізіўся ён да старадаўняга і быў падведзены да яго. І дадзена яму была ўлада, і гонар, і валадарства, і ўсе народы пламенныя і мовы служылі яму. Улада ягоная, вечная ўлада, якая не адымецца, і валадарства ягонае не будзе знішчана. Гэта Слово Божие. Хвалите и возвеличивайте Пана навеки. Хвалите и возвеличивайте Пана навеки. Благословляйте Пана горы и узгорки. Хвалите и возвеличивайте Его навеки. Благословляйте Пана усе рослины земли. Хвалите и возвеличивайте Его навеки. Хвалите и возвеличивайте Благословляйте Пана крыницы. Хвалите и возвеличивайте Его навеки. Благословляйте Пана моры и реки. Хвалите и возвеличивайте Его навеки. Хвалите и возвеличивайте Пана. Благословляйте Пана киты и все, что плавает по водах. Хвалите и возвеличивайте Его навеки. Благословляйте Пана все небесные птушки. Хвалите и возвеличивайте Его навеки. Хвалите и возвеличивайте Пана. Благословляйте Пана усе звяры и живёлы. Хвалите и возвеличивайте Его навеки. Хвалите и возвеличивайте Пана навеки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя.
Радуйтеся и поднимите головы ваши, бо наближается откупление ваше. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час Jesús сказав своїм вучням: «Поглядите на смоковницю і на ўсе дрэвы, калі яны ўжо распускаюцца, то, убачыўшы гэта, ведаеце самі, што ўжо блізка лета. Так і вы, калі убачыце, што гэта адбываецца, ведайце, што наблізілася валадарства Божае. Сапраўды кажу вам, не міне пакаленне гэтае, як усё збудзецца. Неба і зямля пройдуць, слова ж маё не праміне». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядьте, калі ласка, дорогие браты і сёстры. Напэўна, мне вельмі прыемна быць у гэтай парафіі і парафіі святого, якая мае тытул святого Міхала Арханёла. Чаму? Я калісьці пэўны час быў святаром, меў прабоцтва вельмі блізка ад гэтай парафіі. Можа, чулі такое Богданова. Вёска Богданова, Воложенскі раён. 3 метра ступіш, і там уже Ашмянскі раён. Адпаведна, да? І там таксама быў касцёл пад тытулам святога Міхала Арханёла. Пагэтаму вы добра, напэўна, зразумелі, адкуль вось гэтая ідэя і чаму гэтая ідэя перэгрэнацыі з'явілася. Але з'явілася эта ідэя перэгрэнацыі яшчэ з іншаму. Не толькі таму, што я працаваў у той парафіі святога Міхала Арханёла, але заўсёды мяне бударажыла вось ідэя такая. Святы Міхал Арханёл з'яўляецца галоўным, як я ўжо сказаў на пачатку святой імшы, патронам, пакравіцелем касцёла каталіцкага у Беларусі. І так мала мы знаем у малітвах, альбо можам ушаноўваем своими молитвами заступніцтва Міхала Арханёла над нами. Вельмі шмат ушаноўваем Найсвяцейшую Панну Марыю, гэта вельмі добра, бо Матка Божа з'яўляецца апякунка, суцяшальніца, беззаганна зачатая, матка Пана нашага Езуса Христа. Праз яе мы ідзем да збаўлення, а збаўленне мы атрымоўваем толькі ў Езусе Христе і дзякуючы веры у Езуса Христа. Іншага шляха атрымаць збаўленне у чалавецтва няма. Мы можам што хочам думаць, але іншага шляха, як праз Езуса Христа, мы не можам дайсці да нябеснага Айца. Не можам дайсці, толькі праз Езуса Христа. І праз Христа з Христом і ў Христе. Пагэтаму мэта нашай веры, мэта нашага пілігрымавання – гэта Езус Христус. І вось, каб дайсці да Езуса Христа, мы павінны ведаць пра сваіх патронаў, нябесных заступнікаў, святых, якія ўжо збаўлены. Найсвяцейшую Панну Марыю мы ведаем вельмі добра, пазнаем нашага нябеснага патрона на нашай беларускай зямлі святога Арханёла Міхала. І вось гэта перэгрэнацыя, бо вы знаеце, у вас ёсць не толькі абраз, ваша святыня яму прысвечана, але хацелася, дзякуючы гэтай перэгрэнацыі, яшчэ лепш і больш прыблізіць асобу, можам сказаць, гэтага Арханёла для таго, каб мы зразумелі, кім жа ён ёсць, як мы верым у Езуса Христа з яго дапамогай, як мы верым Езусу Христу з яго дапамогай. Знаеце, верыць у Езуса Христа вельмі проста, але верыць Езусу Христу –
гэта заўсёды складанае. Гаворым, ці ты верыш у Бога веру, а ці ты верыш Богу? І тут у чалавека заўсёды стаіць пытанне, а ці я веру Богу? Ці я веру Богу? Ці веру ўсім яго словам, які ён мне гаворыць? Ці можа я толькі гавару заўсёды, я веру ў Бога, а ці Богу веру? Ці я веру ў тое, што кажа Jesús Христос, заўсёды збываецца. Чи я веру ўсяму гэтаму? Ці я слухаю Евангелія з такою думкаю, што ўсё, што ён гаворыць сёння, яно збываецца, збудзецца. І няма іншага шляху, і няма іншай магчымасці. Так вось, што тычыць гэтай перагрынацыі. Гэта ідэя троху з'явілася ў 18-м годзе аж. 2018 годзе у нас у Мінску калісьці адбылося вялікае спатканне ўсіх кіраўнікоў касцёлаў каталіцкіх, канферэнцый біскупскіх Европы. Было вялікае спатканне. Я рамантаваў касцёл у Богданова. І мне прыйшла такая ідэя, яшчэ раней перад гэтым спатканнем даўно ўжо рабіў такую вялікую фігуру святога Міхала Арханёла, якая сёння знаходзіцца аж на касцёле ў Богданова, на франтоне касцёла. Эта фігура вельмі такая зроблена з медзі, вельмі прыгожая, такая каштоўная фігура. І трэба было пасвяціць гэтую фігуру. А фігура больш як 3 метра вышынёю. Як помню, зацягнуў гэтую фігуру ў тую гасцініцу, дзе было гэтае спатканне, і 29 верасня гэтую фігуру пасвяціў кардынал, я ўжо не помню яго, фаміліі кардынала, трошачкі ўжо, знаеце, чалавек старэецца, забывае ўсё, што так. Але помню, ён тады пасвяціў прысутнасці ўсіх біскупаў тую фігуру, і там быў адзін малады чалавек з Італіі, з таго месца, вось, дзе аб'яўляўся святы Арханёл Міхал, гары святога Арханёла у горным масіве Гаргана. І ён так гаворыць, а чаму бы вам таксама не зрабіць пелегрынацыю копіі фігуры святога Міхала Арханёла з Гаргана? Я ведаю вельмі добра італьянскую мову, мы з ім паразмаўлялі на гэтую тэму, і я неяк хуценька таксама з дапамогай аднаго чалавека мы арганізавалі прывоз гэтай фігуры. Бо, ведаеце, у нас у касцёле да другога Ватыканскага сабора было аддзельнае свята святога Міхала Арханёла. Яно святкавалася 8 мая. А потом, уже пасля 60-х гадоў прошлага стагоддзя, святкаванне святога Міхала Арханёла было перанесена на 29-га разам з Арханёлам Рафалам і Габрыэлем. Але было аддзельнае свята. Нават і сёння яшчэ ёсць аддзельная імша, у мяне такая мара, каб ператлумачыць гэтую імшу, фармуляры гэтай святой імшы да святога Міхала Арханёла на беларускую мову. Я парасіў нават камісію, да якой я належу таксама, каб ператлумачыць гэтую святую імшу, усе тэксты гэтай святой імшы, бо яны выдадзены, афіцыяльна выдадзены касцёлам каталіцкім, і каб трошачкі вярнуць асаблівае ўшанаванне святога Арханёла Міхала для нас. Гэта было вельмі цудоўна і вельмі добра. Дык вось, нам удалося прывязці тады гэтую фігуру, і якраз мы былі там, у тым месцы, аб'яўлення святога Арханёла Міхала з 5-га стагоддзя аб'яўлення 8 мая 2018 года нам удалося, так, былі клопаты пэўныя, але мы прывезлі гэтую фігуру, вось якую вы зараз бачыце. Яна некалькі тыдняў стаяла у пячоры, у базыліцы святого Арханёла Міхала, там, дзе былі аб'яўленні святого Міхала Арханёла, я папрасіў святароў, каб яна там знаходзілася некалькі тыдняў. Мы там пасвянцілі гэту фігуру 8 мая і прывезлі ў Беларусь. І распачала падарожжа гэтая фігура па Беларусі ад працэсіі Божага цела па горадзе Мінску, у катэдры Мінскай, а затым была прывезена ў касцёл у Богданова, і гэта была першая стацыя. Арцыбіскуп Кандрусевіч даў благаслаўленне, каб яна падарожнічала. Знаеце, троху так было невядома, але тадышні нунцый апостальскі арцыбіскуп Габар Пінтер, ён венгр быў тады, гаворыць, кажа, ну, ведаеце, калі мы размаўлялі,
Можа, хай начинаецца ўсё з пабожнасці, вось пабожнасць, з пабожнасці народнай. Знізоў, не так прыказам біскупа я назначаю, я павелеваю, я гавару, але вось з малітвы. І калі мы падарожні, то есть далі дазвол, і нунцый нават прыняў гэту фігуру апостальскай нунцыятуры, праз цэлы тыдзень маліўся сёстрамі пра заступніцтва святого арханёла Міхала, в катедры маліліся і началі падарожжа. Другі пункт быў пасля катедры Буцлаў, буцлаўскі санктуарыум, дзе таксама маліліся падчас святаў буцлаўскіх каля гэтай фігуры Міхала Арханёла. І удзельнічала гэта фігура ў працэсіях не адзін год разам з Найсвяцейшай Паннай Марыяй у Буцлаве навокал гэтага пляца. І аб'ехаў з гэтай фігурай больш як 270 парафій. То есть усю Мінскую вобласць. Быў у Магілёўскай вобласці, быў у Віцебскай вобласці шматлікія парафіі, у Гродзенскай вобласці шматлікія парафіі, аж каля граніц былі. Ну, неяк не попадаў у Пінскую дыяцэзію, это Гомельская і Брэская вобласць. Неяк так не попадалася, але была такая сітуацыя, калі арцыбіскуп Тадэуш не мог прыехаць у Беларусь, вы, напэўна, памятаеце эту сітуацыю, было арганізована набажэнства пра заступніцтва святого арханёла Міхала, і прыйшлося мне аб'ехаць усе катэдры Беларусі, маліцца аб вяртанні арцыбіскупа. І быў у Пінскай катэдры, тады якраз гэта так быў, першы раз перакрочыў граніцу Пінскай дыяцэзіі. І мы маліліся разам з біскупамі ад Гродна, Пінск, Мінск, Магілёў. Святы арханёл Міхал уратаваў нас ад няшчасцяў гэтых. І вось гэта такое падарожжа, ўжо кажуць, калі мяне перавялі працаваць у Стоўбцы, сказалі дабудаваць касцёл у Стоўбцах. Ну, збудавалі мы касцёл у Стоўбцах, яшчэ троху ездзілі, і скажу шчыра, я ўжо так, ну, троху і гады не тыя, і адзін астаўся на гэтай парафіі, і не ведаў, Міхал Арханёл са мною, так малюся, і ў пэўную хвіліну ў Астраўцы прыехаў ксёндз Юрый Кузьміч, так. І он калісьці ў Новым дворе прынимаў фігуру Арханёла і говорить, ну, приедь ксёндз з фігурай сюды, у Астравец. Ну, ўжо як папаў у Астравец у верасні месяцы, так ужо снежань месяц, я з гэтага рэгіёна не магу выехаць. А знаеце, троху з Стаўбцоў сюды ехаць так трошачкі есть часоў. 3 гадзіны туды, 3 гадзіны назад. Сколькі мы прыгожых звяркоў па дарозе сустракаем, як едзем на аўтобусе, але ж молімся пра заступніцтва арханёла Міхала, каб бараніў нас, каб заступаўся за нас. Вось гэта што пра перэгрынацыю. Канешне, яшчэ былі такія дзіўныя момент з перэгрынацыяй, вам раскажу, як на верталёце ляталі з Міхалам Арханёлам, у дзень Міхала Арханёла, у Івенцы маліліся ў касцёле святого Міхала Арханёла, а потом на верталёце унесвіш на Міхалаву гару, там есть такая гора, быў цэлы сантуарыум святого Міхала Арханёла, там быў касцёл, Радзівіл збудаваў прыгожы касцёл быў там, там быў навіцыят іезуітаў, там святы Андрэй Баболя быў у гэтым навіцыяце, ведаеце, цудоўна, а з Несвіжа ў той жа дзень у Магілёў на верталёце таксама. Ну, дзе толькі не ляталі. Толькі я калісьці гаварыў, яшчэ біскуп Кашкевіч быў, а ў Гародні не прызямліліся, так. А потом попали ў Гародню, правда, не приземляліся, ну, было б интересно на вертолете полетать, яшчэ, але страшновато троху. Вось. Поэтому, напэўна, вось гэтыя падарожжы, конечно, патрэбна заўсёды малітва. Сколькі людзей у Беларусі малілася блізка гэтай фігуры Міхала Арханёла? Я ўжо говорю, не десяткі тысяч, можа, ўжо і сотня тысяч людзей маліліся каля гэтай фігуры святого Міхала Арханёла, прасілі заступніцтва святого Арханёла Міхала. Ну і цяпер як бы тут у вашай парафіі мы молімся
праз заступніцтва святого арханёла Міхала молім яго і просім, каб заступаўся. Я неяк праехаўся па гэтай граніцы ўсей, як кажуць тут на гэты раз. Глядзіце так, и все там открылось, и все хорошо пошло, все работать пошло. И вам хорошо, и всем добро, бо часто приходится так само ездить тут по этой части земли. Поэтому, нехай святый Михаил Архангел заступается за нас. Я лічу, что молитва, яна пераможа все границы, все пераможа абсолютно, все незгоды, войны. Я кожны день молюся, каб святый Михаил Архангел перамог это все, бо толькі з яго дапамогай, бо ён пераможца зла, пераможца злога духа, а злы дух сее ў нашыя сэрцы, не толькі ў сэрцы вялікіх гэтага свету, але ў сэрцы нашыя простыя сэрцы, якія выплываюць з штодзённага жыцця ў нашыя сем'і, сее разладу. Святы айцец Піо рэкамендаваў, каб кожны бацька у сям'і, мужчына, бацька сям'і, маліўся штодзённа вось гэтую малітву маленькую, малітву экзарцызм папы Льва XIII, якую я памаліўся на пачатку, каб кожны мужчына маліўся за сваю сям'ю, бо Міхал Архангел, мужчына і Міхал Архангел, яны абароняць сваю сям'ю ад зла. Я это рэкамендаваў, і я ведаю много цікавых прыкладаў, тых, якія мне сказалі, як людзі маліліся. Гаворыць, я кожны дзень, адзін вось мужчына, брат мой родны, малодшы, кажа, слухай, я неяк прыняўся гэтаю малітву, я ўстаю, сеў на ложку і адразу малюся вось гэтую малітву за маю сям'ю. Я говорю, так, люблю дзяцей, я хачу, каб ім всякае бывала з дзецьмі, але, гаворыць, яны выходзілі заўсёды абароненыя ад усялякага зла, ад розных такіх дрэнных часамі выпадкаў, выходзілі з Божым благаслаўленствам, думалі над тым, што яны робяць. Я кожны дзень малюся за сваю сям'ю. Я малюся, амальваю мою сям'ю заступніцтвам Михаила Архангела. Я таксама мужчин рекомендую. А некоторые скажут, а у нас православные, не переживайте, православные тоже молятся про заступніцтва Михаила Архангела. Это не некая чужеродная истота у их веровызнании. Поэтому ничего страшного. Дайте карточку в руку, есть образки, и нехай молятся, побожно так само. А что православные все автоматом нам у неба летят, не летят у неба автоматом, что это само слово православное, чи само слово католик не может избавить нас. Поэтому я на початку сказал, вера у Бога – это одно, а верить Богу – это еще вельми важно. Мы верим у Бога, а ці верим Богу, верим у Єсуса Христа, а ці верим Єсусу Христу. Вот что вельми важно. Над гэтым мы повинны задуматься, кому мы верим. Бо ось так можем сказать, а в якого Бога? А я сам не ведаю, в якого Бога мы верим. Сам не верю, але веру у Бога. А ти віриш Богу? А Єсус Христос нам відкриває Богу, віриш Йому. Ось тут заўсёды ставіцца вельмі важнае пытанне. Поэтому святы Михаил Архангел нехай паставіць нам пэўнае вось гэтае пытанне, якое вельмі важна для нашага жыцця. Вельмі важна гэтае пытанне. Ну і два слова я вам раскажу про свои столбцы, откуль я, знаете. Может, кто-то из вас есть. У нас есть сашмяны у столбцах, тоже люди живут. У нас столбцы знаменитые. Чем знаменитые? У нас есть две знаменитые особы. Одна троху вы больше ведаете, другую троху меньше ведаете особу. Первая знаменитая особа, я начну со святых одразу. У нас есть слуга Божий, отец Фабіян Малішоўскі. Слуга Божий, який 400 год, як збудував костьол, монах, який ушановувався як святий Фабіян, чудотворця, Стовпецький, навіть є молитви, якого закопали два рази були. Раз православные в 1868 году, коли костел забрали на церковь, закопали, каб його не нашли, але люди знайшли у 20-м году, 920-м, і откопали, і почався процес беатифікаційний, біскуп Лазінський його вів, цей процес. Але і знову війна наступила, костел і знову знищили. І люди, виїжджаючи в Польщу, знову сховали його, так сховали, каб ніхто не знайшов, але сказали, що вивезли в Польщу. Ну і так, ця молва була, люди молилися,
Былі набажэнствы, былі абразкі. Попаў я ў Стоўбцы, і ў нас арганізавала дзяржава святыя дажынкі. Чулі пра такія дажынкі, так? У Стоўбцах у нас абласныя дажынкі. А я прасіў, дайце выкапаць. Я нашоў план, дзе быў закапаны Фабіян. Мне прыслалі з Польшы, з Курыі, біскупскай у Драгічыне. Там быў з дакументамі план, дзе закапалі, бо людзі там пакінулі гэты план. Не дазвалялі. Бо на месцы касцёла зрабілі стадыён школьны. Футбольный стадион на месте костела. По костеле бегали. Вось. Але цудоўна. Пришел губернатор, проверяли костел, у нас в самом центре костел наш новый. И говорю, я ему кажу, ну вось такие справы, это было бы такое цудоўное место. Не только культу, культуры, туристики. Ему это подобалось. Я говорю, дай ксяндзу выкопать святого. Но мы долго не думаючи за экскаватор, пакуль не опамяталіся, і выкопали за день и все. И даследования шли больше як год, даследовали гэтыя ўсе останки, выкопали мы все это святого, и зараз слуга Божий, отец Фабіян, знаходится у нас у костеле, у Стоўбцах. Пасля этих даследований была великая молитва, и нунций, шмат біскупаў было, и ось благословили, мы так як бы захавалі гэтыя парэшткі ў нашым касцёле. Мы молімся кожны дзень праз яго заступніцтва айца Фабіяна. У нас даже песни есть, молитвы есть, все есть, я вам привязу наступный раз. Вот. И другая особа, якую вы все знаете, Якуб Колас. Чули такого? Ну вот, нарадзіўся у Акінчыцах, а Акінчыцы зараз гэта частка Стоўбцаў. Поэтому мы знаем, ну я уже про Дзяржынскага молчу, мы про его сильно не говорим, тоже там, с наших сторон. Вот, поэтому вот так, вот это, что тычыць Стоўбцаў, то, что мы находимся в таком цікавым месте. И недавно мы нашли образ Матки Божией Ружанцовой, и отец Фабіян привез 400 год назад у Стоўбцы, видите, 400 год назад. У истории проскакивал, где этот образ находится, але так случайно вышло, как говорится, я его упалявал, этот образ, зашёўшы в церковь, вычислил, что он там находится, нашел документы и показал. Ну, але, на жаль, не отдали, конечно, ну, але находится, але есть наш образ Матки Божией Ружанцовой, Стоўбцаў так само есть. Видим, что тычыць этой перегрынации, что тычыць усього вы добра ведаеце. Але ваш костел, я памятаю, калі тут еще были станки стояли, двухэтажный был гэты костел. Еще тут молился калісьці у этой наве бочной, а тут работали станки все в подряд. Вот еще те часы, я вельмі добра памятаю ваш костел, вельмі добра. Чаму вельмі добра памятаю? Я вельмі добра дружыў многія гады з ксяндзом Юзефам Заневскім. І нават калісьці быў прапісаны ў Ашмянах на вуліцы Строителей. До сённяшняга дня помню, это был 87 год. Да. Вось, поэтому так, Ашмяны не чужий город, бо як в'їхав у Ригу у семінарі, завсёды ездил до Вільнюса праз Ашмяны. Другой дороги не было. А это было с 88 года. Вось так, трошечки короткая история и подорожья, и моя, и наше место работы я вам рассказал. И далей, вось я покину вам такой пригожий молитовник. Этот пригожий молитовник называется «Кто ж як Бог?» Михал. Так называется. Этот молитовник мы адмыслова склали для перегринации. И тут есть все молитвы про заступництво святого Михала, Рафала и Габриэля, святых анёлов, ахоўнікаў, якія толькі мы могли найсці, и якія толькі были доступны нам. Мы официально его ператлумачили. Тут есть имприматур біскупа, это официальный молитовник. И я вам так само покину, как был и в вашей парафии. И можно его будет набыть, он 10 рублей коштуе только. Покину так само образков, как у вас были образки, где есть молитва святого
молитва Леона XIII, іншыя молитвы. Молитву, якую я молился про заступництво святого Архангела Михала, об оздоровлении, вызволении тут есть. И тут есть цудовная молитва, знаете, цудовная молитва, молитва штурм до святых анёлов и арханёлов. Есть годинки до святого Михала Арханёла, есть ружанец про заступництво святого Михала Арханёла. Есть тут так само дорога крыжовая святым Михалом Арханёлом. То есть тут маете для вашего костела скарб, как вы распаўсюджвалі заступництва, распаўсюджвалі набажэнствы про заступництво святого Михала Арханёла. И мое, может, такое пожаданне, так, каб ад вас началося такие не толькі набажэнствы, але нейкае братство святого Михала Арханёла, як у Новогрудку, так само там ксёндз Юрий распачаў вось такое, и шкаплер святого Михала Арханёла, и все. Это цудоўнае. Это цудоўнае. Таким чынам мы збаўляемся и дапамагаем збаўляцца нашим родным, близким, кожнаму з нас. Захочваю, и нехай Бог вам у гэтым благословляе. Амен. А где агульная? Тут. Это. Пятница. Шчыра молімся да ўсемагутнага Бога, каб Ён ласкава глянуў на патрэбы ўсяго свету. Хто читае? Не? Молімся за святы касцёл, каб людзі бачылі ў ім вобраз нябеснага валадарства. Цябе просім, молімся за ўсё чалавецтва, каб яно імкнулася да паяднання і спакою. Цябе просім. Молімся за нашых непрыяцеляў, каб яны зазналі Божую милосердность. Цябе просім. Слухай нас, Пань. Молімся за тых, хто адышоў з гэтага свету са знакам веры, каб Пан Бог адарыў іх вечным шчасцем. Цябе просім. Молімся за памерлую Ванду Мажэйка, нехай Христус Пан адарыць яе радасцю жыцця вечнага. Цябе просім. Слухай нас, Пань. Про заступництво святого Арханёла Михала акунаю найсвятейшее серце збаўцы усіх людзей, якія церпяць з прычыны войнаў. Усіх людзей, якія церпяць несправядліва, людзей, якія церпяць на невылячальныя хваробы, асабліва анкалагічныя хваробы. Малюся за іх, каб яны атрымалі ласку міласэрнасці і ласку здароўя. Малюся за ўсіх ахвярадаўцаў гэтага касцёла, усіх вернікаў, усіх вас, акунаю сэрца збаўцы пра заступніцтва святого Арханёла Михала. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы як мага часцей разважалі над апошнімі рэчамі чалавека. Цябе просім. І таксама хацеў бы прасіць Бога ўсемагутнага за ўсіх, хто будзе ўзносіць свае малітвы пра заступніцтва святого Арханёла Михала перад гэтаю фігураю. Нехай Пан выслухае іх і пачуе. Цябе просім. Усемагутны Божа, выслухай пакорныя просьбы свайго люду і дай нам ласку шчырага пакаяння праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце. Само выключаецца. Валадар небесный, Ты свету збаўленне, пакіруй нас грэшных, каб мы зналі сумленна. Ты кіруй, Езу нас, валадар, збаўца наш, павек вечны час. Прими, Пане Боже, нас, вегеста Божа наш, Ты кіруй, Езу нас, валадар, збаўца наш, павек вечны
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Всемогутный Боже, мы складаем Тебе ахвяру прославления, покорно Тебе просим. Нехай святые анёлы занесут сие, продоблича величи Твоей. Прими, ласкаво, и приведи нас до вечного збавления праз Христа, Пана нашего. Аминь. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серцем. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, святы Ойча, заўсёды і ўсюды складалі падзяку, і каб мы абвяшчалі Тваю хвалу, якая зяе ў анёлах і арханёлах. Калі мы аддаем пашану анёлам, якіх Ты стварыў, то праслаўляем Тваю дасканаласць і магутнасць, найвышэйшае хараство і годнасць нябесных духаў. Сведчыць нам, што Ты бясконцы і годны любові больш за ўсё стварэнне. Мы з радасцю далучаем свае галасы да хораў анёлаў, якія праз Пана наша Ісуса Христа праслаўляюць Тваю веліч, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Христос, Сын Божий, змилуйся надо мною. Падобным чынам па вечары узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Христе, Сыну Бога живого, змилуйся надо мною. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючых тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам,
со святыми апостолами и всеми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. И радайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим, супокой с Тобою. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам приймаючим його досягнути життя вічного. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Пусть баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, и буде оздоровлена душа моя. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне Божа, каб мы у шляху до неба силы имели. Ты манной стал вандровником голодным для тех, что
хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный паўсюдным костёлом, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Жниво настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом, хай алтаром земля вся наша буде, а хлеб комуняй тим, хто прагне неба. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный паўсюдным костёлом, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Езу, дай силы, веди до Айца мяне. Езу, дай силы, веди до Айца мяне. Каб окунуся я у яго крыніцы. Амен. Амен. Езу, дай силы, веди до Айца мяне. Езу, дай силы, веди до Айца мяне. Каб окунуся я у яго крыніцы. Амен. Амен. Езу, дай силы, веди до Айца мяне. Езу, дай силы, веди до Айца мяне. Каб окунуся я у яго крыніцы. Амен. Амен. Молимся. Милосердный Боже, покорно Тебе просим, каб мы, умацованные небесным хлебом, под надейною опекой Твоих святых анелов и шли наперед шляхом збавления праз Христа, Пана нашего. Амен. Еще несколько, можно сесть хвилинка, я скажу про порядок. Я вас прошу вельми моцно у день молиться перед фигурой, там молитвы, у молитвенник мы покинем, тут будут молитовники, как я уже сказал, можно набыть. 10 рублей кошт можна кинуть, там скарбоночка есть. Я буду вельми удячный. Ось, і покину ще більше молитовників, мені їх ще є трохи. Поэтому можно будет набыть. Есть и образки можно взять просто так. Есть еще великие образы святого Михаила Архангела, вот этой фигурой. Одну на память я завсёды покидаю, я так называю «я тут был». А другие можете набыть великие образки. Саша, покажи это великие образки. Вот такие вот.
Тут ёсць малітва папы Льва XIII, і звычайна гэтую малітву моляцца заўсёды пра заступніцтва святого архангела Михала, он тоже экзорцист, молитва после имши, одразу после благословления, идите в супокои Христа, и читается одразу вот эта коротенькая молитва про заступництво святого архангела Михала. Ну, то есть у нас вот такую практику, завсюди, где были мы, и уводится, то, может, у вас уже есть, напевно, есть, тем больше там уже у вас уводить, вас уже все знаете, вы тут это сам. Але, коли ласка. Вот, моліться. Вот. Ну і коли хто захоче, ось трохи ахвяравання, у яких на подорожжі гэта мої, на польоти, на машине, правда, я теперь на вертолете не летаю, вельми дорого, это было один раз, больше не хожу туда. Вот, поэтому буду вельми вдячний, як ми говоримо, на бензин. За ваше ахвяраванне. Нехай Боженька вам благословляє, але не забудьте ось про молитву. Я там покидав план, які молитви есть. Віночок до святого Михала Архангела со святими з хорами ангельськими. Інші молитися, можна молитися. Хтось буде вести перед імшою, чи що, ось це вельми корисно, зорганізуйте це. Ось це такі пожаданні. А зараз прийміть Боже благословення. Пан з вами. С Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амин. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокусів і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душаў снують по свете. Амин. Еще органистка, слушайте, я вам отдам, это вот, ноты у меня есть официальные, сделанные красиво. Там есть песни у этих молитовников до святого Михала Архангела, и она положенные на ноты, пригожа. Я вам покину, а вы себе к сердцу раздавайте, спевайте. Все. Милость Божию в сердце моим распали, о Пане, Духом Своим. Мы, браты у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить і знов. Ми, брати у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить і знов. Ангел панський звеставав Панні Марії, і зачала Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты між женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилося меж нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою,
благословленная Ты меж женщинами, и благословенный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Вечный отпочинок дай, Пане, а світло вечное нехай светить. Вечный отпочинок дай, Пане, а світло вечное нехай светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.